І ёсць з намі на сувязі нашая калега, журналістка Любоў Лунёва з Менску, якая сачыла за тым, як адбываліся затрыманні анархістаў. Люба, прывітанне, ці можаш распавесці пра нейкія падрабязнасці? Прывітанне. Я была сведкам гэтага брутальнага затрымання. Трэба адзначыць, што адразу, як толькі анархісты зладзілі свой імправізаваны канцэрт каля кінатэатра «Кастрычнік», вакол іх сталі людзі у цывільным спачатку, так званай групы дакументавання МУС, а потым яшчэ і амапаўцы ў цывільным. Увесь час, што рухалася калона, анархістаў такім колам абкружалі гэтыя людзі ў цывільным. І іх было добра бачна, яны былі некаторыя з рацыямі. І я таксама даведалася, мы ішлі акурат за імі, што і за гэтымі анархістамі ішлі маці некаторых там дзяўчат, якія былі ў гэтым натоўпе. Дык вось, калі яны дайшлі, амаль ужо дайшлі да плошчы Бангалор, яны звярнуліся да людзей, якія і пляскалі ў далёне, таму што всем вельмі спадабаўся іх такі марш, такі канцэрт. Яны вярнуліся і папрасілі праявіць салідарнасць. Яны сказалі: мы анархісты, нас заўсёды затрымліваюць і даюць нам па 25 сутак. І людзі, там мужчыны былі, жанчыны, яны ўзяліся за рукі і ішлі, каб праваджалі гэтых людзей. Анархісты прыйшлі на прыпынак, пад'ехаў 37-й тралейбус, там было мала пасажыраў. Яны спрабавалі ўвайсці ў гэты тралейбус, за імі кінуліся амапаўцы, пачалі некага выціскаць. Але трэба адзначыць, што дэманстранты кінуліся бараніць тых анархістаў, крычалі, навошта вы іх затрымліваць. Нічога ўвогуле не рабілі, яны ж не парушалі грамадскі парадак. Тралейбус ад'ехаў, я паспела ускочыць у наступны, які рухаўся ў парк. Праз адзін прыпынак, на прыпынку, які называецца Белая вежа, гэта раней гэта вуліца называлася вуліца Варвашэні, цяпер гэта праспект Машэрава, спыніўся той тралейбус і адразу яму перакрылі рух 4 аўтобусы, мінібусы, якія належаць Міністэрству ўнутраных спраў. Адтуль павыскоквалі людзі ў цывільным, амапаўцы, і яны настолькі брутальна пачалі затрымліваць гэтых людзей, што я магу засведчыць, што за всю мою практыку я шмат бачыла брутальных разгонаў, але такое бачыла ўпершыню. Дзяўчат чамусьці хапалі менавіта за воласы, а не за руки там ці яшчэ неяк. Хапалі за воласы, цягнулі па асфальту, у іх задзіраліся курткі папросту голай скуры па асфальце. Кожнага хапалі, некалькі чалавек цягнулі за ногі. За ногі чалавек падаў на праезную частку, вось так вот цягнулі па бардзюру і потым запіхівалі ў гэтыя аўтобусы. Крычалі ўсе, кідаліся на абарону. Адна дзяўчынка, якую таксама амапавец схапіў за руку, вельмі дробленькая, маленькая, яна схапілася за мяне. Да мяне падбегла яшчэ адна журналістка, і мы папрасілі гэтага амапаўца: не будьце вы хаця б такія жорсткія, калі вы ўжо затрымліваеце, навошта так збіваць людзей і так іх цягнуць. Ён сказаў: адпусціце, бо зараз мы затрымаем вас таксама. І падбег да яго яшчэ адзін, і яны папросту сілай разам з маім рукавом адарвалі гэтую дзяўчыну, кінулі яе, і нават таксама не павялі ў машыну, а таксама збілі з ног і пацягнулі за валасы. І гэта было, людзі здымалі на камеры, і я магу засведчыць, што тых, хто здымала наша журналістка Марыя Арцыбашева, таксама амапавец выбівалі з рук у людзей мабільныя тэлефоны і тапталі іх нагамі. Але гэта не перашкодзіла, каб здымкі ўсё ж такі з'явіліся ў сеціве. Я думаю, што неўзабаве і наш тэлеканал гэта ўсё пакажа. Люба, таксама з'яўлялася інфармацыя пра тое, што быў ужыты газ нават у гэтым тралейбусе, у якім ехалі анархісты. Ці ёсць пацверджанне гэтаму? Наконт газа я такога не чула, бо бачыла, як людзей туды выціскалі. Дарэчы, усе анархісты зараз знаходзяцца ў у міліцыі цэнтральнага раёну. Іх усіх паставілі на так званую расцяжку тварам у сцену.
Нам удалось связаться с батьками, и пару человек мне потелефонували оттуль. Яны сказали, что стоять на растяжке, у них зараз уже выключаются все телефоны. Их там каля 15 человек. Ніякіх абвінавачванняў ім нічога не гавораць, яны стаяць у цэнтральным раўсе. Чаму ў цэнтральным? Таму што вось гэтая тэрыторыя, дзе той прыпынак тралейбусны, яна ўжо тэрытарыяльна належыць цэнтральнаму раёну. Але мы абсалютна ніхто не можам зразумець, у чым могуць іх абвінаваціць, бо сапраўды яны шлі, стучалі ў барабаны і ўсё. Наконт газу не ведаю, але, калі можна так, конечно, з іроніяй сказаць, трафеі, людзі падбіралі тыя барабаны, які засталіся на прыпынку, нейкія шапкі, шалікі, пальчаткі. І вот гэта ўсё яны трымалі, сказалі, а куды зараз гэта ўсё везці? Трэба ж аддаць рэчы. Мы нават знайшлі там сумку з пашпартам. Гэта, канешне, абсалютна брутальнае затрыманне, і не ведаю, па якому артыкулу яны могуць зараз складаць пратакол. Калі ўдзел у акцыі, так там было некалькі тысяч удзельнікаў. Я думаю, што люба знойдуць па якім артыкуле, бо гэта не новасць і для праваахоўнікаў, і для судоў у Беларусі. Дзякуй за гэтую інфармацыю, за гэтыя брутальныя падрабязнасці, якія сёння адбываліся ў сталіцы. Карэспандэнтка Любоў Лунёва з намі на сувязі, якая была сведкаю гэтых падзеяў. Вы пішаце да нас свае смс-паведамленні. Банда ва ўладзе пачала дзейнічаць пад